Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печенькова. Сталася вядома, колькі расійскіх вайскоўцаў праходзіла лячэнне ў беларускіх больніцах на пачатку паўнамаштабнага ўварвання. Прыхаваныя звесткі галоўнага вайскова-медычнага ўпраўлення Міністэрства абароны РФ апублікавала расійская служба «Радыё Свабода». Паводле базы ведомства расійцаў накіроўвалі ў больніцы Гомля, Мазыра і Хойнікаў. За сакавік 2022, а менавіта гэтым перыядам абмяжоўваюцца звесткі наконт Беларусі, там прайшлі лячэнне каля 800 асобаў. З іх больш за 150 чалавек вайскоўцы Расгвардыі, 88 дэсантнікі з Ульянаўску, яшчэ 70 64-й мотастрэлковай брыгады. Вядома, што апошніх шпіталізавалі ў Гомельскую цэнтральную гарадскую больніцу. Факт надання медычнай дапамогі расійскім вайскоўцам на пачатку вайны пацвярджаў фонд медычнай салідарнасці. Паводле ягоных крыніцаў шпіталі кантралявалі супрацоўнікі КДБ і ФСБ. Дактары падпісвалі дамову аб неразгалошванні, а нелаяльных спецыялістаў звальнялі. Рэжым працягвае абмяжоўваць доступ да праўдзівай інфармацыі. Толькі за студзень у Беларусі заблакавалі больш за 2000 інтэрнэт-рэсурсаў, што нібыта супярэчылі інтарэсам дзяржавы. Агулам у краіне заблакаваныя звыш 15 000 інфармацыйных рэсурсаў. З іх каля 7 000 маюць гэтак званы экстрэмісцкі статус. Гэта не гаворыць пра тое, што Міністэрства інфармацыі такое зло і ўсё забараняе. Гэта сведчыць пра тое, што на стварэнне такіх рэсурсаў укладваюцца дзясяткі мільёнаў долараў для таго, каб яны працавалі на развал нашай дзяржавы. Гэта значыць, мы ўвесь час у стане інфармацыйнага супрацьборства. Хто думае, што гэта не так, жыве ў свеце ілюзіяў. У спісе экстрэмісцкіх рэсурсаў на цяперашні час амаль усе незалежныя медыа, а таксама старонкі ў сацыяльных сетках і акаунты ў YouTube шэрагу як вядомых, так і непублічных асобаў. На пісьменніка Сашу Філіпенку завялі новую крымінальную справу. Гэтым разам яго абвінавачваюць у распальванні сацыяльнай варожасці, адзначае Радыё Свабода. Паводле матэрыялу справы Філіпенка з дапамогай літаратуры заклікаў беларусаў да ўдзелу ў масавых пратэстах, ды распальваў варожасць у дачыненні прафесійнай групы праўладна настроенага насельніцтва. Калі будзе суд, я не ведаю. Яны ж нічога не кажуць. Справа адкрытая, яна там, напэўна, дзесьці ляжыць і проста чакае свайго часу. Філіпенка – аўтар шэрагу раманаў, сярод найбольш вядомых «Крымулятар», «Чырвоны крыж», «Былы сын». Апошняя кніга распавядае пра жыццё маладога беларуса падчас праўлення рэжыму Лукашэнкі. У 2020-м Філіпенка падтрымаў мірныя пратэсты, а пазней з'ехаў з краіны. Цяпер пісьменнік жыве ў Швейцарыі. У Польшчы часова абмяжуюць права на атрыманне міжнароднай абароны. Адпаведны законапраект ухваліў Сейм краіны. Згодна з дакументам, прыём заявак на міжнародную абарону могуць абмежаваць на тэрмін 60 дзён з магчымым падаўжэннем перыяду з ухвалення Сейму. Пакуль невядома, на якой тэрыторыі будзе дзеяць захада, аднак адзначаецца, што ўчастак мяжы ў хуткім часе абярэ Рада міністраў. Законапраект не закране ўразлівыя групы, сярод якіх цяжарныя жанчыны і няпоўнагадовыя без суправаджэння дарослых. США прапанавалі альтэрнатыўную рэзалюцыю ААН наконт вайны ва ўкраіне. З дакументам азнаёмілася агенцыя Reuters. Рэзалюцыю прымеркавалі да 3-й гадавіны паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Дакумент складаецца з 3 абзацаў. У іх Вашынгтон заклікае да найхутчэйшага спынення канфлікту і наступнага міру паміж дзвюма краінамі. Таксама стваральнікі праекту выказваюць спачуванне праз гібель людзей, ды адзначаюць, што галоўную мэту ААН ёсць падтрыманне міжнароднага міру і бяспекі. Напярэдадні США адмовілася ад суаўтарства рэзалюцыі, у якой ішла гаворка аб тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны і вываду адтуль расійскіх войскаў. Латвія можа забараніць пасажырскія перавозкі ў Беларусі Расію. Раней латвійскі ўрад неаднаразова заклікаў сваіх грамадзянаў адмовіцца ад паездак у гэтыя краіны. Паводле дэпутата партыі Яніса Віттенбергса, захада дапаможа перадухіліць перавоз праз мяжу санкцыйных тавараў, а таксама пазбегнуць магчымых вербаванняў і затрыманняў латвійцаў у Беларусі і Расіі. Цяпер, як адзначае агенцтва Лета, латвійскія кампаніі прапануюць 9 маршрутаў у гэтыя краіны. Калі законапраект падтрымаюць, кабінет міністраў абавяжуць падрыхтаваць распараджэнне аб закрыцці памежных пунктаў для грамадскага транспарту да 17 сакавіка. Удзел у суботніках зробіцца абавязковым не толькі для бюджэтнікаў. Чыноўнікі змогуць прыцягваць да работ індывідуальных прадпрымальнікаў і прыватныя фірмы.
Тое прадугледжвае указ, які пашырае паўнамоцтвы старшыню выканкамаў, што напярэдадні падпісаў Лукашенко. Згодна з ім чыноўнікам далі права, цытата, актыўна ўцягваць грамадзянаў у агульную справу ў навядзенні парадку ў краіне. Пры гэтым у дакуменце гаворыцца пра тое, што працы ў добраўпарадкаванні месцаў агульнага карыстання будуць выконвацца уласнымі сіламі альбо за кошт уласных сродкаў. Апроч таго, указ дазволіць старшыням выканкамаў прыцягваць падначаленых да дысцыплінарнай адказнасці ды ўзгадняць кіраўнікоў прыватных арганізацыяў. Дакумент пачне дзеяць з 1 сакавіка. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.